Беларускі брамнік дапамог легендарнаму польскаму клубу вярнуцца ў элітны дывізіён. Вось як падзякавалі заўзятары. Капскі расказаў, як у яго хацелі аджаць Батэ. І што за гісторыя адбылася паміж бацькам і трэнерам галоўнага беларускага футбольнага талента. Гэта ютуб-канал Часнок, меня зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім, рушым наперад. Под Мінскам пролілась вода. Я, дарэчы, не ведаў, але там ёсць слаламны канал. Гэта даволі рэдкае для Беларусі збудаванне. З'явілася яно ў 1981 годзе. Менавіта тут была асноўная база для падрыхтоўкі зборнай СССР па вяслярнаму слаламу. Але пасля 1990-х гадоў канал перасох. Уключалі яго ў лепшым выпадку раз на год. Але вось зараз паведамілі, што вода ў канале будзе знаходзіцца ўвесь цёплы сезон. Раньше, 25 лет назад, он всегда был таким. Нас, детей, водили на экскурсии из детского лагеря сюда. Эх, такую краіну развалили. Але про гэта мы яшчэ ў выпуску пагаворым, што там і дзе развалілі ці не развалілі. Карацей, мяркуючы па соцсетках, такое відовішча ўсіх вельмі ўразіла. Таму давайте працягнем размову таксама нечым прыгожым. Кракаўская Вісла ўжо гарантавала сабе вяртанне ў эліту польскага футбола. Чаму я аб гэтым зараз скажу? Па дзвюх прычынах. Першая, за Віслу гуляе былы брамнік Батэ Антон Чычкан. У клубе ён з 24-го года. Але, на жаль, у гэтым сезоне у яго амаль не было гульнявога часу. Чычкан выйшаў на 5 хвілін у апошнім туры. Часта ў футболе такое называюць выхад пад прэмкі. Ну, альбо гэта просто знак падзякі. Так ці не, але ў святкаванні Чычкан прымаў удзел. Ну і наконт святкавання ўвогуле. Ведаеце, калі мы кажам пра святкаванне з нагоды вяртання каманды ў эліту, уяўляецца не вельмі эпічная і маштабная карціна, не? Але не ў гэтым выпадку. Вось так выглядала цэнтральная плошча Кракава падчас святкавання фанатаў Віслы. Гэтыя вось кадры знятыя днём. А вось так горад выглядаў ужо ўвечары. Вельмі эмацыйны момант для клуба і фанатаў. І гэта адразу бачна. Улады Кракава паведамлялі, што святкаваць выйшла каля 50-60 тысяч людзей. Гэта сапраўды космос. Адразу бачна, што для фанатаў адбылося нешта істотнае, нешта важнае. Бо калі часамі глядзіш на беларускія стадыёны, на гэтыя перформансы, хочацца ўзяцца за галаву. І тут нават не хочацца параўноўваць. І, канешне, не хочацца абражаць беларускіх заўзятараў. У свае часы на беларускіх стадыёнах былі перформансы. Але ў пэўны момант гэтую субкультуру просто пачалі выразаць, пакуль ад яе не засталося вось гэтае. Тут не тое, што фанатаў амаль не засталося, тут футбалісты далёка не ўсе могуць гуляць. Як той жа Чычкан, дарэчы. Ён, я нагадаю, застаецца ў чорных спісах міністра спорта Сергея Кавальчука і ў Беларусі гуляць футбол не можа, таму і выступае за мяжой. Вось як паведамляецца, ёсць пэўная верагоднасць, што брамнік працягне дамову з Віслай. Ну і ў любым выпадку, канешне, віншаванне Антону Чычкану. З Віслай ён ужо перамагаў у Кубку Польшы, зараз дапамог вярнуць клуб у экстракласу. Ну і калі пра польскі футбол згаварылі. Катавіцы Іллі Шкурына скончылі чэмпіянат на 5-м радку, што дазволіла камандзе атрымаць квіткі ў лігу канферэнцый. Тут таксама віншаванне. Ну і, канешне, мы не можам абысці ўвагай тое, што ў гэтыя дні Расія вельмі моцна атакуе украінскія гарады. Паведамляюць пра больш за 80 пацярпелых мірных жыхароў падчас гэтых абстрэлаў. У Кіеве знаходзяцца не чужы беларускаму спорту Артём Мілеўскі, які вось што расказваў у сваім інстаграме. Запалохаць немагчыма, можна толькі азлобіць. Таму ўсім, хто ў гэтыя дні хаваўся ва ўкраінскіх бомбасховішчах, моцы. Ну і, дарэчы, яшчэ Мілеўскі сустракаўся з Олегам Блахіным. Піша, што ён запытаў у легенды наконт таго самага халата. Мне падаецца, гэта першы футбольны мем у жыцці, маім жыцці, з якога я проста арнуў у галасіну. Вось гэты вось Мілеўскі, вось гэты халат. Былі ж часы. А адбылося гэта ў верасні 2012 года. Але давайте вяртацца да беларускага футболу. Тут шмат цікавостак расказаў Андрэй Капскі. Вось такое пытанне яму задалі. Ёсць шуткі, якія хачу дакладніць асабіста ў вас. Кажуць, што вам канкрэтна прапаноўвалі аддаць большую частку акцый футбольнага клуба Батэ дзяржаве, але вы адмовілі. Наколькі гэта праўда? І адказ Капскага. Так, вядома, было такое, але тут мы не сышліся. Мы былі гатовыя абмяркоўваць фінансаванне аж да суадносін 50/50. Прапаноўвалася, каб клуб стаў пераважна дзяржаўным. Але пры гэтым я павінен фінансаваць палову. Людзі, якія вялі перамовы, могуць гэта пацвердзіць. Вырашыў, што калі давядзецца нейкую частку утрымліваць мне, то пастараемся знайсці гэтую частку бюджэту ў прыватным сектары. Гэта не самыя вялікія грошы. Ну і далей у Капскага малодшага пачынаюцца вось такія разгоны. Ды чаму ўвесь час акцэнтуецца ўвага на тым, што мы прыватны клуб? Лічу, у шырокім разуменні ў нашай краіне няма нічога прыватнага ці дзяржаўнага. Усе прадпрыемствы працуюць на бюджэт краіны, ствараюць падатковую базу і гэтак далей. А у нас Махновщина.
Нешта вельмі ўсё складана. Наколькі я разумею, Капскі кажа аб тым, што ён адмаўляўся прадаваць 51% акцый клуба. Дарэчы, яшчэ напрыканцы 25-го года Трыбуна пісала аб тым, што Капскі шукаў інвестараў сярод нейкіх расійскіх бізнесменаў. І вось там акурат пісалі, што дамову не ўзгаднілі з-за таго, што Капскі хацеў захаваць кантроль над клубам, то бок больш за 50% акцый. Ну і на такіх жа умовах Капскі адмовіўся прадаваць акцыі умоўнаму там барысаўскаму выканкаму. Фармальна БТ застаецца прыватным. Хто ведае, можа, простой міністр Кавальчук мае такое стаўленне да БТ. Бо вельмі шмат гульцоў гэтага клубу ў свой час былі наглуха забаненыя. Ну і давайте яшчэ такую цытату Капскага. Цяпер у цэлым адбываецца адраджэнне беларускага футбола. З'яўляюцца новыя футбалісты, яшчэ і вопытныя трохі дапамогуць маладым. Якісьці прамежак часу мы наш футбол метадычна знішчалі, але пры гэтым далі дарогу маладым футбалістам. Яны ўжо ўмацаваліся і пачынаюць паказваць футбол, гуляць у яго. Я вось так думаў, а пра што кажа Капскі, пра які прамежак часу, з якога там па якое число знішчалі беларускі футбол і ці зараз яго не знішчаюць? Цікавае пытанне, не? Дарэчы, яшчэ пра міністра Кавальчука. Давайте ягоная цытатка. Многія краіны нам зайздросцяць чорнай зайздросцю, таму што мы не развалілі савецкую сістэму ў спартыўнай галіне, а наадварот яе захавалі і прымножылі, зрабілі яшчэ лепш, а фінансаванне прама прапарцыйна рэзультатыўнасці па ўсіх відах спорту. Ганарліва кажа міністр Кавальчук. Мне, дарэчы, ёсць шмат пытанняў, тут бы разгарнуць крыху яго думку. Па-першае, якія менавіта краіны зайздросцяць? Па-другое, што ёсць метрыкай паспяховасці ў гэтай вось сістэмы? Бо калі глядзець на медалі алімпійскіх гулень, іх колькасць цягам часу толькі памяншаецца. І асабліва добра гэта відаць па выніках летніх гулень. Таму вельмі цікава, аб чым тут менавіта кажа міністр Кавальчук, якія вынікі той сістэмы, якую ён захаваў. Ну, прынамсі кажа, што захаваў. І зараз давайте пра галоўнага футбольнага праспекта Беларусі Алексея Маёрова. Не так даўно выйшла інтэрв'ю яго бацькі, дзе той расказаў, як яго сын займаецца ў акадэміі Рэала. Таксама ён расказаў пра першага трэнера сына Кірыла Былінскага. Там увогуле ў іх вельмі дрэнныя адносіны, у чым яны толькі адзін аднаго не абвінавачваюць. Напрыклад, Алексей з трэнерам у Барселоне перыядычна выступалі з фрыстайлам каля Саграда Фамилия. И вот як тренер описывает, что там отбывалось. Еще одна из причин, почему я хотел уйти от Майорова-старшего — оскорбление, говорит тренер. Когда на Саграда Фамилия стала подходить полиция, то он говорил, что ты как баба от них убегаешь. Леша он вообще оскорблял каждую минуту, каждый день заставлял заниматься до 11-12 ночи, пресс качать, по лестнице туда-сюда спускаться, подниматься и так далее. У меня волосы дыбом от таких методов. Да и увогуле у Алексея Майорова с дзяцінства вельмі шмат тренировок. Кирилл Былінскі, это той самый тренер по фрыстайлу, адразу займаўся з ім 5 разоў на тыдзень, а пасля кожны дзень і некалькі разоў на дзень. І вось зараз паміж бацькам гульца і тренерам такія вельмі дзіўныя адносіны. З пункту гледжання Майорова старэйшага тренер гэта нейкі махляр, а тренер кажа, што бацька нібыта садзіст і псіхапат. Гэта яго словы. Што на гэты конт думае сам Алексей Майоров, невядома. Але просто не хочацца, каб такая грызня ўвогуле неяк на яго паўплывала. І беларускі брылянцік усё ж зазяў у Мадрыдзе ці там дзе-нибудь яшчэ. Ну і хто ведае, можа гэта будзе другі беларус, які згуляе ў фінале Лігі чэмпіёнаў. Ну і дарэчы, калі вы ў Варшаве і хочаце разам са мной і Сашам Івуліным глянуць фінал гэтай Лігі чэмпіёнаў, то запрашаю па спасылцы ў апісанні. Мы ладзім невялічкі такі івент, ужо нібыта у нас солдаут, але з'явілася магчымасць трохі дадаць месцаў. Таму давайте хутчэй у апісанні да відоса, бо сапраўды месцаў там не шмат. Ну і там зможам офлайн пабазарыць і пра беларускі, і пра сусветны спорт. А у мяне на гэтым все. Дзякуй вялікі за прагляд. Разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.